Нашай галоўнай мэтай мусіць быць нармалізацыя польска-рускіх і польска-нямецкіх дачыненняў пры абароне незалежнасці ўкраіны, Беларусі і краін Балтыі і цесная супраца з імі. Чым мацнейшая наша пазіцыя на ўсходзе, тым больш на нас будуць разлічваць у заходняй Еўропе. З такім месаджам яшчэ ў часы жалезнай заслоны выступіў Ежы Гідройц, польскі інтэлектуал, эмігрант, рэдактар часопіса «Культура». Аўтар настойваў: Вільня, літоўская, Львоў, украінскі, а будучай свабоднай Польшы неабходны свабодная і незалежная Украіна, Беларусь і краіны Балтыі. Апошні грамадзянін Вялікага княства літоўскага, чалавек з усходняй душой. Так казалі пра Ежы Гідройца. Сёння акурат пра яго. Ну, пагналі! 14 верасня 2000 года у французскай клініцы у Мезен-Лафіт спынілася сэрца Ежы Уладзіслава Гідройца, арыстакрата духу і вечнага рэдактара. Перад смерцю ён планаваў чарговы нумар «Культуры» 637. Часопіс выходзіў больш за паўстагоддзі і стаў легендай. Вакол яго сфарміравалася не проста кам'юніці аўтараў і чытачоў, але новая візія Польшы, у тым ліку новы дызайн польскай усходняй палітыкі. Беларускаму чытачу Гідройц вядомы па прэміі ягонага імя за лепшую кніжку прозы. У розныя гады прэмію атрымлівалі Сергій Дубавец, Валентина Кудовіч, Уладзімір Някляеў, Ева Віжнавец, Уладзімір Арлоў ды іншыя. Вакол прэміі было шмат скандалаў, бо прэмія сапраўды прэстыжная, жаданая. Беларусь у гэтай гісторыі не выпадковая, бо нарадзіўся Ежы Гідройц у Менску ў 1906 годзе. У дамку на скрыжаванні Энгельса і праспекта Незалежнасці. Бацька збяднелы арыстакрат, аптэкар, мама дачка лепшага ў Менску шаўца. Сама атмасфера Менска, дзе Гідройц правёў дзяцінства, ключык да яго асобы і ўсходняй душы. Каб я хацеў коротка ахарактарызаваць атмасферу ў доме маіх бацькоў, то назваў бы яе высокаталерантнай. У нас было шмат кніг, дзве вялікія шафы, найперш польскіх, але і таксама французскіх і рускіх. Гісторыя сям'і я амаль не цікавіўся. Пераважна гэтым займаўся бацька, у якога былі розныя дакументы, альбом з фота і дагератыпамі 19 стагоддзя. Усё гэта загінула падчас варшаўскага паўстання. У атмасферы дома адчувалася беднасць. Гранічна шчырыя ўспаміны пра бацькоўскі дом, праўда? Не кожны прызнаецца, што ў сямейнай калысцы адчувалася беднасць. Асабліва, калі ты прадстаўнік княскага роду. Зрэшты, гэта і ёсць арыстакратызм – называць рэчы сваімі імёнамі. У Менску Гідройц пражыў да 1916 году. Ужо ішла вайна, а праз горад туды-сюды ганялі эшалоны. Хлопцы гуляліся, лягаючы на шляхі ўздоўж рэек, каб цягнік праляцеў над табой. Гэта быў тэст на смеласць. А смеласць у жыцці яму спатрэбілася. Пасля была вучоба ў Маскве, лютаўская рэвалюцыя, удзел у савецка-польскай вайне, хлопцу 14 гадоў, калі што. Урэшце, знаёмства з Варшавай. Варшава 1919 года зрабіла на мяне ўражанне сумнага і беднага гораду. На вялікіх вуліцах можна было ўбачыць людзей у чаравіках з драўлянай падэшвай. Усё здавалася непрывабным, не толькі на фоне Масквы, нават на фоне Менска. Але хлопец застаецца вучыцца ў Варшаўскім універсітэце. Тут і фармуецца ягоны касцяк асобы. Цікава, што ў 26 годзе падчас вайсковага перавароту ў Варшаве Гідройц ідзе бараніць прэм'ера Вінцэнта Вітаса і дэмакратыю. Але тут жа першае расчараванне. Як лібералы могуць абараніць Польшу, калі не могуць абараніць саміх сябе? Сябрамі я пайшоў у Бельведэр. Мне далі пісталет і загадалі несці варту з боку парку Лазенкі. А Станіслаў Грабскі хадзіў і паўтараў: што толку, тут не стрымаць. Гаварыць такое зялёным студэнтам. На мяне гэта так паўплывала, што на другі дзень я вярнуўся дадому.
Гэта цалкам вылечыла мяне ад парламентарызму. Ежы Гідройц сапраўды любіў Польшу, але любіў занадта моцна, каб пакінуць усё так, як ёсць. Узорам для Гідройца была Польша ягелонаў 15-16 стагоддзяў. Не монаэтнічная дзяржава, але разнастайная. Гэта гісторыя пра адказнасць, павагу і свабоду. Не ізаляцыя, а збліжэнне з іншымі народамі. І акурат з гэтай пазіцыі ён крытыкаваў дзяржаву, якую бачыў тут і зараз. Я не бачыў у міжваеннай Польшы прадуманай дзяржаўнай палітыкі. Возьмем беларускую праблему, якой былі заклапочаны многія людзі у Вільні. Бо загуляліся з адміністрацыяй, якая ліквідавала адзіную беларускую гімназію. Быў літаратурны часопіс, яго закрылі. Каб ён існаваў, за яго змагаліся ў Варшаве, бо немагчыма было пераканаць у гэтым ваяводскія улады. Гідройц хадзіў па тонкім лёдзе, выступаючы як апазіцыянер. Першы яго часопіс «Спроба пера», «Бунт маладых». Назва кажа сама за сябе. Пасля яго пераназвалі ў палітыку так салідней. Гэта ўжо была прэтэнзія на ўплыў. Ну а сам ён ужо не юнак з пісталетам, а чыноўнік. У 1940 годзе палітыка нават мела вылучаць сваіх кандыдатаў у Сойм, але вайна. І тут пачынаецца яго адысея. Бухарэст, Стамбул, з брыгадай карпатскіх стралкоў Гідройц нясе службу ў Лівіі, Іраку, Італіі. У войску ён адказны за газеты і часопісы, за прапаганду. Акурат таму пасля капітуляцыі немцаў у Рыме па даручэнні генерала Андерса ён стварае літаратурны інстытут. Можаце сабе уявіць, генерал Андерс, кіраўнік другога польскага корпусу, займаецца стварэннем літ-інстытута і прызначае яму начальніка. Чаму? Бо культура – гэта зброя і вышэйшая форма палітыкі. У 1947 годзе Гідройц аказваецца у Францыі. Тут і выходзіць першы нумар часопіса «Культура», які стане яго жыццём. Жыццём для культуры. Чым быў парыжскі часопіс «Культура»? Усім. Гэта гісторыя не толькі пра пераклады Кёслера ці Салжэніцына на польскую. Не, гэта пра палітыку, дыпламатыю, сувязі, культура у шырокім сэнсе, як нешта, што вызначае быццё асобы і грамадства. Часопіс стаў магнітам для польскіх патрыётаў, кам'юніці. Уявіце, нумары культуры і гістарычнай шыткі вазілі ў сацыялістычную Польшу кантрабандай. Зверху вокладка Бібліі, а ўнутры экстрэмісцкая літаратура. За часопісам і яго аўтарамі, перавозчыкамі палявалі камуністычныя службы бяспекі. Так у ПРЛ прагучала справа альпіністаў, маладых людзей, якія кантрабандай перакідывалі культуру праз мяжу ў Татрах. Дарэчы, у рэдакцыі Гідройц быў не адзіным усходнікам. Іншым быў мастак-ілюстратар Юзаф Чапскі, а таксама яго сястра Марыя, унукі менскага галавы Чапскага. Генерал дэ Голь некалі сказаў, што заўжды прыме ў сябе трох палякаў – Андерса, Мараўскага і Юзафа Чапскага. Гідройц актыўна кантактаваў з украінцамі – Левіцкім, Асадчуком, Шевелёвым, Кубіёвічам. Той быў прэзідэнтам Украінскага інстытута імя Шаўчэнкі ў Сарселе. Таксама з рускімі, але заўжды нагадываў, на ўсходзе Польша мае межаваць не з Расіяй, а з незалежнай Украінай, Літвой і Беларусю. А з рускіх часам пасмейваўся. Максімаў не ведаў ніводнай мовы апроч расійскай. І тут, у эміграцыі, канешне, разгубіўся. Я б таксама разгубілася, калі не ведаў б ніводнай мовы апроч расійскай. Зрэшты, не ўсе тэзісы Гідройца знаходзілі падтрымку сярод эмігрантаў. Самай рэвалюцыйнай на той час была тэза прымірыцца са стратай Львова і Вільні. Не жыць рэсентыментамі, мінулым.
Культура апублікавала артыкул святара Юзефа Маеўскага, дзе было і такое. Як мы, палякі, маем права на Ўроцлаў, Шчэцін і Гданьск, так літоўцы па праве патрабуюць сабе Вільню, украінцы Львоў. Няхай жа літоўцы, якія перажываюць горшыя, чым мы часы, радуюцца сваёй Вільні, а ў Львове няхай лунае жоўта-блакітны сцяг. Важнае месца ў канструкцыі новай усходняй Еўропы гідроіц адводзіў Беларусі. Маўляў, як незалежная Польша немагчымая без вольнай Беларусі, так і без польскай падтрымкі нічога не выйдзе ў беларускіх спробаў атрымаць незалежнасць. А яшчэ казаў: мы краіна, у якой з суседзямі ёсць агульныя героі. Адам Міцкевіч – вялікі польска-літоўскі паэт. Касцюшка, Траўгут належаць палякам і беларусам адначасова. І гэты спіс можна значна пашырыць. І вось яшчэ цікавостка. Гідроіт стапіў за тое, каб першым беларускім лаўрэатам Нобеля стаў Васіль Быкаў. Угаворываў Чэслава Мілаша, Віславу Шымборскую, каб упісаліся ў справу, бо уручэнне гэтай прэміі беларускаму пісьменніку стала б, без перабольшвання, рэвалюцыяй у Беларусі. На жаль, так не сталася. І першай нашай лаўрэаткай Нобеля па літаратуры стала расійскамоўная Светлана Алексіевіч. Пра яе я рабіла асобную серыю. А проста уявіце, каб першым быў Быкаў яшчэ ў 90-е, га? Смачна гучыць, праўда? Напішыце ў каментарях. Жыццё для культуры. Гучыць пафасна і ўзнёсла. Але гэта ж коштам асабістага жыцця. Родзічы гідройца загінулі падчас варшаўскага паўстання ў 44-м. Жонкай, рускай, дарэчы, давялося развітацца. Біяграфія гідройца зараслася з біяграфіяй культуры, а блізкіх замяніла праца. Нават дом рэдакцыі стаў яго уласным домам. На першым паверсе кабінеты, на другім спальні. Сярод іх ягоная каморка, некалькі квадратных метраў, заваленых кнігамі і газетамі. На шматлікіх паперах, з якімі працаваў рэдактар, бачныя прапаленыя сляды ад цыгарэт. Гідроіц браў тэксты ў сваю каморку і працаваў да раніцы, засынаў над працай. «Мы працягваем палявое жыццё», казаў гідроіц праз паўстагоддзі. Культура была яго вайной і жыццём. А вось вам апошняя парада ад майстра. Ну, падумаць. Палітыка – гэта не нейкая сакральнасць. Вы мусіце прымаць да ўвагі зменлівую рэальнасць. Трэба ўмець захоўваць прынцыпы і мяняць погляды. Захоўваць прынцыпы і мяняць погляды. Як вам? Пішыце ў каментарах. Ну і, канешне, лайк, падпіска, данат, калі вам бяспечна. Гэта ўсё не цяжка. А на сёння ўсё. Чытайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё. Убачымся. Пакуль-пакуль.